Сябры, вітаю вас са стадыёна Дынамо Юні. 32-й тур чэмпіяната Беларусі сярод жаночых каманд сёння распачынаецца. Вось адразу 4 гульнямі, і на адной з іх мы з вами тут будзем прысутнічаць на гэтай трансляцыі, якую вы глядзіце на YouTube-канале Беларускай федэрацыі футбола. Дынамо Бдувк прымае АБФФ У-19, хаця, канешне, гэтая арэна, як вы добра ведаеце, з'яўляецца хатняй для абодвух калектываў. Давайте я адразу ж буду распачынаць вам распавядаць пра склады, якія трэнеры вызначылі. Сёння намінальна госці гэта футбалісты Владзіміра Шындзікава. І з іх я пачну. У варотах Ганна Кавалевіч пад нумарам 22. Палявыя гульцы: Варвара Галенка, нумар 3, 4 нумар Карына Таранова, 7 Ганна Пуцыковіч, Вікторыя Береснева, нумар 9, Александра Тарадуда, нумар 10, Ангеліна Вашчук, 13, Вікторыя Нацеткова, 14, 16 Дар'я Дроздова, 19 Дар'я Пратысюк і нумар 21 капітан каманды Ксенія Яцыновіч. Галоўнага трэнера я ўжо паспеў прадставіць. Дынамо Бдувк, наступны склад вось вызначыў на гэты, безумоўна, важны матч Юрый Малеў, галоўны трэнер. Кацярына Кавальчук пад 12 нумарам сёння абараняе вароты. Ганасас 5, 11 Юлія Слясачык, 15 Анастасія Шупо, 17 Дар'я Манюкова, 19 Анастасія Кавалёва, нумар 21 у Зарыны Капустиной, Ганна Пилипенко, 22 наш капитан, 25 Лия Тихомирова, 33 Арына Ситникова, номер 49 Алина Хорошак. Ваш комментатор на гэтую гульню Андрей Ильяня. Давайте мы, конечно ж, адразу ж і про арбитраў не забудем. Валентина Соколович, Алина Одинцова и яшчэ одна Алина. Вось такая цікавостка. Две Алины сегодня помощницы нашага галоўнага арбітра. Аліна Слуцкая. Ну і таксама трэба прадставіць, канешне ж, чацвёртага арбітра. Гэта Кірыл Апановіч, інспектор матча, гарадзенец Віталь Севастянік. Усё ў нас гатова да пачатку гульні, і бачым мы, што каля мяча Дар'я Дроздова. Першы дотык да яго у гэтым матчы будзе рабіць. Ось прадстаўленых футбалістак. Нарэшце дачакаліся мы першы свісток. І адразу ж паспрабавала Ксенія Яцыновіч туды мяч на левы фланг адправіць, перахопліваць мяч чэмпіёнкі Беларусі. З ім Аліна Харашак, перад ёй Ангеліна Вашчук. Ну што, зараз у 49-го нумера атрымаецца каманды гаспадарскай? Ну, амаль што нічога, таму што здолелі адбіцца маладыя выхаванкі ось праекта АБФФ У-19, які ўжо плённа працуе не першы сезон вось пад шыльдай Беларускай федэрацыі футбола. Адразу ж кантроль мяча будуць прапаноўваць сваім не такім, канешне ж, дасведчаным саперніцам гульцы Дынамо Бдувк. Гэтая каманда ідзе да свайго ўжо, ну, атрымліваецца 5-га запар чэмпіёнства. Вось з моманту стварэння жаночай каманды у бела-блакітным клубе заўсёды на чале калектыва стаяў Юрый Малеў. Вось лепшай клубнай камандай нашай краіны Дынамо Бдувк станавілася. У гэтым сезоне, конечно, сітуацыя складаная. Кавалёва прастрэл, і мяч трапляе у Вікторыі Бересневу. Першы вуглавы ў гэтым паядынку мы з вами зараз пабачым. І, ну, і я так разумею, што да, менавіта Лія Тихомирова будзе яго выконваць. Упэўнены, што падача такая сілавая, хутчэй за ўсё пойдзе ў штрафную пляцоўку. Канешне, зараз Ганне Кавалевіч, галкіперу АБФФ У-19, трэба быць вельмі уважлівай. Давайте глядзець, чым гэты стандарт скончыцца. Першая на падборы Піліпенка, удар па варотах, і хто там умешваецца ў справу? Александра Тарадуда. Ну, можна нават сказаць, што выратавала на сваю каманду ў гэтым моманце. Хаця, хто ведае, можа быць, там на шляху мяча паўстала б, калі што, Ганна Кавалевіч. Гэта ўжо такі умоўны лад. Мы доўга пра гэта не будзем казаць, таму што адразу ж яшчэ адзін вуглавы. Кавалёва. Нацеткова перад ёй. Перадачу Шупо робіць на Піліпенку. Манюкова па мячы як след не трапляе. Ну і малайчына ў гэтай сітуацыі. Вікторыя Береснева першая аказалася перад мячом, не дала прабіць саперніцы. Таранова на Пратасюк згуляла, ну складана, канешне, вось забароны
тут вылузвацца было на флазе гасцявым футбалісткам. Мы ведаем, наколькі у прынцыпе гэты спрактыкаваныя футбалісткі чэмпіёна нашай краіны вось могуць адразу ж уступаць у адбор, прэсінгаваць. Гэта ўжо даўно візітная картка гэтай каманды. Ну і канешне, мы не павінны забываць на тое, што больш маладыя футбалісткі не такія вопытныя. Тут каго ў прынцыпе ў гэтай камандзе не назаве, ну за выключэннем, можа быць, Кавалёва, і вось у гэтым стартавым складзе Харашчак, в прынцыпе, усе ўжо дасведчаныя і вопытныя футбалісткі. Так што тут асабліва няма пра што казаць. Мы лёгка можам спрагназаваць, вось хто фаварыт у гэтым супрацьстаянні. Ну, неблагі такі закід зараз быў ад Зарыны Капусцінай, перарвала гэту перадачу своечасовым выхадам вось да лініі штрафной пляцоўкі. Ганна Кавалевіч апярэдзіла яна Анастасію Шупо, і аут для намінальна гасцявой каманды. Зазірнем, напэўна, у турнірную табліцу, ну і што мы там убачым. На 3 балы Дынамо Бдувк апярэджвае Мінск, які сёння з'ездзіў, ці едзе, ну ўжо і можам мы, напэўна, казаць, што гуляе, да, у Гародні. Справа ў тым, што гэта ў нас перадапошні тур, і амаль што ўсе сустрэчы у нас у адзін дзень і у адзін і той жа час распачынаюцца. Дык вось са Смаргонню ў Гародні гуляюць гараджанкі. Ну і мы, канешне ж, лёгка можам прадказаць такую ж лёгкую перамогу падначальных Андрэя Пышніка. Ну вось Дынамо Бдувк у сённяшнім матчы, канешне, будзе больш складана, але ні ў якім разе камандзе Юрыя Малеева ачкі губляць не трэба. У такім разе гэта, канешне, вельмі ускладніць барацьбу за чэмпіёнскі тытул. Слясарчык робіць перадачу на Шупо, яшчэ адна атака Дынама. Вуглавога не будзе. На Слясарчык зноў ідзе мяч і гуляе галавой Тарадуда. На падпоры першая Пуцыковіч аказалась, і проста наперад Яцыновіч мяч адпраўляе. Канешне, там Драздова, якая сёння замяняе Віолетту Вацуру вось на вастрыні атак, калі можна так сказаць. Ёй, канешне, было складана за гэты мяч зачапіцца. Вацура траўмаваны ўжо дастаткова даўно. Ну і таксама не далічыўся Владзімир Шындзікаў у гэтай сустрэчы. Анастасія Беленька, яна таксама траўмаваная. Ну і, дарэчы, менавіта Анастасія такой, ну, заўважнай персонай аказалася ў папярэднім матчы гэтай каманд. Я яшчэ паспею пра тое расказаць. Ну і таксама не зможа сёння згуляць Верніка Калюта. Яна захварэла, ну і вось з-за гэтай прычыны сёння таксама не згуляе. Ну, што датычыцца кадравага стану Дынамо Бдувк, то у папярэдняй гульні адсутнічала ў заяўцы Анастасія Магер. Сёння яна можа, в прынцыпе, спатрэбіцца Юрыю Малееву, і яна ў рэзерве. Вось таксама хварэла Насця. Ну і добра, што ўсе гэтыя праблемы ўжо ззаду. Удар па варотах. Зарына Капусціна левай нагой наносіць, але ў створ не трапляе. Ну, в прынцыпе, так мы можам і гаварыць, што наважваюцца рабіць удары па варотах, праводзіць вострыя атакі футбалісткі Дынамо Бдувк. Зараз Вашчук згуляла наперад. Ну, чапляцца, канешне, Драздовай сёння за мяч будзе вельмі складана. У прынцыпе, магілёўская футбалістка, яна якраз такі родам адтуль, на гэтай пазіцыі, напэўна, сябе не вельмі добра адчувае, не так комфортна, ну, з улікам яшчэ і таго. І гэта, напэўна, самае галоўнае, што Драздова гэта безумоўны гулец ратацыі ў гэтым сезоне у камандзе АБФФ У-19. Зноў мяч пад кантроль бела-блакітныя забіраюць. САС. Кароткі пас Ціхамірава у напрамку, ну, напэўна, на Слясарчык, ці, можа быць, на Шупо. Мяч все-таки да Юліі даходзіць. Зноў САС. Глядзіце наперад у штрафную. Ну і саперніцы, самае галоўнае, дазваляюць і мяч прыняць, і паглядзець. Трэба, канешне, падначальным Владзіміра Шындзікава дзейнічаць больш шчыльна. Ну і, канешне, калі ты ў абароне столькі часу праводзіш, гэта, безумоўна, будзе шмат забіраць моцы у футбалістак. І, канешне, фізічная
падрыхтоўка ў гэтым плане будзе выходзіць наперад. Ну і тым болей не трэба таксама забываць пра тое, што канец сезону у нас ужо сярэдзіна лістапада, і я думаю, што футбалісткі в прынцыпе наеліся футболам, ужо за сезон чакаюць яны заканчэння чэмпіяната, хаця, в прынцыпе, для прадстаўніц зборнай Беларусі нацыянальную каманду я маю на ўвазе, яшчэ будзе адзін вучэбна-трэніровачны збор. Вось на мяжы восені і зімы паедзе каманда Юрыя Малеева ў Ташкент, каб правесці 2 спарынгі вось з мясцовай нацыянальнай камандай. Пакуль што ёсць яшчэ час некаторы, ну і гэты час, канечне, трэба скарыстаць для таго, каб усе свае праблемы вырашыць у чэмпіянаце. Ну і у нас, канечне, як мы разумеем, і як я ўжо сказаў, барацьба за залатыя ўзнагароды яшчэ наперадзе. Пра гэты тур я ўжо вам сказаў. Ну а у апошнім якраз такі тое самае галоўнае супрацьстаянне ўсяго нашага чэмпіяната Мінск Дынама Бдувк на наступным тыдні. Но пройдзе, і калі ў гэтым туры пад нумарам 32 абедзве каманды ачкоў не згубяць, то будуць яны вырашаць у прынцыпе амаль што ўсё у апошнім туры. Якраз такі Мінску ў такім разе у Мінска павінна быць толькі перамога, у такім толькі выпадку будзе прызначаны залаты матч. Калі любы іншы вынік, тады, канешне, зноў 5-й раз запар, як я ўжо сказаў, Дынама Бдувк стане чэмпіёнам Беларусі. Парушаюцца правілы зараз, да, Зарына Капусціна сваліла на Ганя Пусыковіч. Ну, в прынцыпе, да варот метраў, напэўна, можа быць 20 з гэтай адлегласці. Ну, тая ж капітан БФФ У-19 Ксенія Яцыновіч можа прабіць. Давайте мы зараз тут подумаем, да, што могуць вось сваім больш дасведчаным саперніцам супрацьпаставіць футбалісткі БФФ У-19. Не Яцыновіч, да мяча падыходзіць Александра Тарадуда. Ну, яна таксама магутна можа стрэліць, як з гармату. Ну, паглядзім, што адбудзецца. Заканчэнне у нас 10-й хвіліны. Ну, на выкананне зараз б'е Александра Тарадуда, мяч праходзіць у баку і вышэй варот. У прынцыпе, можна было, напэўна, больш плённа гэтым сваім шансам скарыстацца. Ну, ладно, гэта ўжо у нас, як говорится, справа мінулая. Паспяшалася крыху, зараз Кацярына Кавальчук мяч у гульню ўвесці, ну і на гэта сваю увагу звярнула Валентина Сакаловіч. Яшчэ раз Кавальчук мяч выбівае ад варот, паветраная барацьба, у ёй лепш сябе праявіла Ганна Піліпенка, але гэтай перадачай ад Ганны вось так патыліцай ніхто не скарыстаўся. На мячы першая была Таранова, і спакойна яна дазволіла свайму галкіперу згуляць у гэтым моменце. Но Ганна Кавалевіч у сваю чаргу нікуды не таропіцца, не спяшаецца у параўнанні вось ад Кавальчук, якая зараз ось як мага хутчэй хацела гульню ўзнавіць. Ну, в прынцыпе, гэта не павінна нікога здзіўляць па той прычыне, што камандзе Дынама вельмі важна забіць першае і зрабіць гэта як мага хутчэй, каб вось галоўны боль зняць. Яцыновіч, удар па варотах, ну вось двойчы запар. Атрымліваецца, прабілі зараз намінальна гасцявыя футбалісткі. Спачатку гэта зрабіла Тарадуда са штрафнога, ну а зараз па-за межу штрафной пляцоўкі так, ну, мела намер занепакоіць Кавальчук Ксенія Яцыновіч, сённяшні капітан АБФФ. Ну, пасля ад'езду ў Партугалію Валерый Імховік, вось якраз такі гэтая капітанская нашыўка і аказалася вось на руцэ Ксеніі. Ну, напэўна, гэта для яе, канешне ж, таксама гонар, але і сур'ёзнейшая адказнасць. Пуцыковіч на Яцыновіч зараз гуляе, малайчына Ксенія на Ціткова. Пас назад, Бераснева. Ну, бачым, адразу ж гэты прэсінг, ад бела-блакітных, проста не даюць яны сваім саперніцам дыхаць. У нас ужо 13-я хвіліна ідзе, ну і яшчэ крышачку трэба пацярпець.
АБФ У-19 і такім чынам, ну, ўжо нейкі такі лакальны поспех адбудзецца, каманда не прапусціць хуткі гол. Гэта вельмі важна. Ну, вот трэба сказаць, што у мінулых колах чэмпіяната 2024 Дынамо Бдувк сённяшняга свайго саперніка перагуляла, выходзіць з варот Ганна Кавалевіч і апярэджвае Кавалёву. Дык вось, 18 траўня з лікам 6-1 Дынамо было мацнейшае. Ну, а ўжо 2 кастрычніка, ну, атрымліваецца, 1,5 месяцы назад лік быў зноў такі на карысць Дынамо, але больш сціплым аказалася перавага. 3-1, давайте я скажу, что якраз таки у той травеньской гульні Ганна Пилипенко уже на 4-й хвіліне вывела свою команду наперад, подвоила перавагу Дар'я Манюкова на 22-й хвіліне, затым Вероніка Калюта на 27-й забила у адказ. Ну, вось сёння Калюты няма. Ну, а далей забивали Яна Артишевская, зноў таки Ганна Пилипенко, зноў Артишевская. Ну і у канцы матча амаль што пенальці рэалізавала Аліна Харашчак. Удар па воротах толькі што мы з вами побачылі, зноў таки ён быў недакладным. Ну і пра гульню, якая якраз таки у кастрычніку адбылася, таксама скажу. І в прынцыпе тут варта згадаць зноў таки футбалістку, якая сёння адсутнічае. Гэта Анастасія Беленькая, яна вельмі хутка, ўжо на 3-й хвіліне, на жаль, вялікі, зрэзала мяч у свае вароты, затым на 21-й хвіліне забіла ўжо у вароты саперніка. Ну, вось такое таксама адбываецца, і зноў-такі Беленькая сёння адсутнічае, далей ужо на 58-й хвіліне зноў-такі каманду Дынамо Бдувк наперад вывела Аліна Харашчак, ну, а ўжо ў кампенсаваны час усталявала канчатковы вынік Яна Артишевская. В угловы разгулялі футбалісткі Дынамо, гуляе галавой Таранова, першая на падборы Пратасюк. Ну, бачым мы зараз, што наперадзе ўжо Аліны Драздовай увогуле няма, і тут, ну, іншага выйсця не было ў Дар'і Пратасюк, акрамя як браць гульню на сябе. Ну, гэта, конечно, складана, калі там перад табою адразу ж паўстаюць некалькі саперніц. Ну і ўрэшце рэшт Пратасюк, якая ўжо з'яўляецца футбалісткай Мінска, у гэты сезон у АБФ У-19 дагуляе, ну вось мяч страціла. Ён зараз пад кантролем Кавалёвай, Харашчак, і перадача назад на Капусціну. Манюкова. На Слясарчык. І падача ў штрафную, гуляе галавой Тарадуда, Галенка. Першая на падборы, ну і там за мяч ўсё ж такі не адзмагалася належным чынам. Ну, там было і складана, в прынцыпе, гэта зрабіць. Пратасюк. Харашчак, мяч зноў на левым фланзе, Пилипенко. Ці не было становішча па-за гульнёй, удар па варотах, і мяч все ж такі не трапляе ў сетку. Гэта вуглавы. Атрымліваецца, што Кавалевіч зараз АБФ У-19 выратавала. Ну, малайчына Ганна. Яшчэ адзін стандарт зараз будзе. І зноў такі, як і ў мінулыя разы, будзе займацца падачай з гэтага стандарта Лія Ціхамірова. Кавалевіч. Ну, кантралявала, в прынцыпе, сітуацыю галкіпер гасцей, так што тут і не варта было, в прынцыпе, чапаць гэты мяч. Спакойна ён вось у сетку са знешняга боку уразаецца. Ну і, канешне, гэтую паузу трэба зараз выкарыстоўваць напоўніцу вось футбалісткам у белай форме. Складана ім, канешне, як і заўсёды вось у матчы з лідарам нашага чэмпіяната. Тарадуда моцна наперад. Ксенія Яцыновіч тут амаль што падкараўліла памылку Капусцінай. Пуцыковіч. І адразу ж у барацьбу з Ганнай уступіла Зарына Капусціна. Ну і лёгка мячом завалодала. Гэтым, канешне, абсолютно незадоволены Владимир Шинзиков. Ну і вось Ксас зараз такую дыяганаль на шупо зрабіла. Ёсць перад Анастасіяй аператыўны прастор, імкнецца яна наперад, ну і чытае гэтую сітуацыю Карына Таранова. Ну, зараз варта, канешне, варта пахваліць і зрабіць Тарановай камплімент вось за гэты момант. Удар па варотах ад Ганны Сас, нічога, в прынцыпе, складанага для Ганны Кавалевіч. Ну і зараз галкіпер, канешне, я думаю, абавязкова
час пацягне. Ну вось пра перыпетыі барацьбы за залатыя ўзнагароды ўжо я тут колькі слоў сказаў. Ну і ў прынцыпе каманда Владзіміра Шындзікава таксама мае стымул ось на канчатак гэтага чэмпіяната за 4-ю пазіцыю. Яна змагаецца з футбольным клубам Віцебск. Ну і давайте я для вас распавяду, якая у нас тут склалася сітуацыя. Пакуль што бачым мы аут уводзіць Капусціна на Ганну Сас. Мяч трапляе да лепшага бамбардзіра чэмпіяната Аліны Харашчак. Зноў Сас. Да, пазіцыйныя наступы Дынама гэта, канешне, асобная гісторыя. Слясарчык на Ціхаміраву. Шупо мяч у штрафную адпраўляе. Будзе яшчэ адзін вуглавы. Пасля 28 гульняў, праведзеных АБФ у 19 Віцебскам, у каманды Владзіміра Шындзікава 49 ачкоў, у Віцебска 47 балаў. Гуляе зараз кулакамі Кавалевіч. Мяч все ж таки выходзіць ад галкіпера, і другі стандарт запар з вугла поля выканаюць бела-блакітныя. Яшчэ одна падача. Зноў з варот выходзіць Кавалевіч. Ну, больш, напэўна, упэўнена. Хацелася б, как бы, кулакамі гуляла 22-гі нумар. Так, хоць яна зноў-такі першая дабіраецца да мяча, аднак ось выбівае яго зноў за лінію варот. Ну, як кажуць трэнеры каманды, і ў прыватнасці Ігор Харлан, добра, што увогуле ось у гэтым узросце 2006-2007 гадоў нараджэння, узрост, які адпавядае моладзевай зборнай, ёсць галкіперы, як Кацярына Крупнік і ось сённяшні першы нумар, гэта Ганна Кавалевіч. Добра, што хоць так. Ну, я думаю, што пра такія глобальныя праблемы беларускага жаночага футбола казаць, карыстаючыся эфірам, мне не варта. Я думаю, што ўсе тыя, хто за ім пільна сочаць, і так павінны, ну, больш-менш усё разумець. Мяч у руках Ангеліны Вашчук. Такім чынам знаходзіцца зараз на 4-й пазіцыі АБФ у 19, апярэджа Віцебск на 2 балы. Віцеблянкі у гэтым туры, ось у гэтыя хвіліны змагаюцца ў Брэсце з мясцовым Дынама. Ну а ў 33-м туры з тым жа брэсцкім Дынама тут вось у Мінску згуляе АБФ у 19, а Віцебск будзе прымаць Бабруйчанку. Ну вось, сябры, канешне, ад матчаў гэтых шмат што залежыць. Пакуль яшчэ раз скажу, перавага ёсць і па ачках, і па забітых і прапушчаных мячах вось у вочных паядынках паміж гэтымі камандамі. Крыху пазней я вам нагадаю, як яны гулялі вось у матчах чэмпіяната гэтага сезона пасля атакі каманды АБФ у 19. Яна зараз напрацавала на аут. І зноў-такі на правым фланзе тут з мячом у руках Ангеліна Вашчук. Яна сёння гуляе вось на пазіцыі правага абаронцы. Няма ў яе варыянтаў. Ну вось нарэшце мяч наш ўсё ж такі ўкідвае на Драздоў. Пуцыковіч. Перадача не праходзіць на Яцыновіч. Першы на мячы Харашчак, яго адразу ж губляе на Ціткова. Вашчук. Кікс вось такі атрымаўся. Ну і тут, канешне, Таранова павінна была страхаваць. Не так, канешне, згуляла, як трэба было Карына Таранова. Ну і добра, што Варвара Галенка ўжо свайго цэнтральнага абаронцу падстрахавала. Дык вось, пра што я дагэтуль казаў. Да, у першым коле у Віцебску каманды згулялі 1-1, у другім перамога АБФ у 19 4-1, ну а ў трэцім ужо віцеблянкі былі мацнейшыя на сваёй тэрыторыі 1-0. Ну вось па забітых і прапушчаных зноў-такі прадстаўніцы сталіцы наперадзе. Капусціна прорываецца да лініі варот, прастрэл не ўдаецца левай ногой у Зарыны. Добра, канешне, вядома,
яна і ўсе яе здольнасці Владзіміру Шындзікаву, ну, таму што з маленства ён вёў яе ось амаль што можна так, напэўна, выразіцца, за руку давёў да дарослай жаночай магілёўскай каманды «Надзея», якая тады называлася, цяпер гэта «Днепр». Ну і вось даслужылася, што называецца, да таго, каб прадстаўляць чэмпіёна Беларусі. Вось атрымала яна запрашэнне некалькі сезонаў назад ад Юрыя Малеева. Зараз аказалася Ганна Сас на газоне. Гэта штрафны удар. Ну, тут пятаму нумару «Дынамо Бдувк» не спатрэбіцца дапамога. Да, і парушэння тут ніякага не было. Спрэчны мяч, і павінен ён, я думаю, футбалісткам АБФФ У-19 дастацца. Ну, ва ўсялякім разе пра гэта зараз Валентина Сакаловіч з капітанам «Дынамо» Ганнай Піліпенка размаўляе. Ну вось, гульня наша узнаўляецца. Яцыновіч мяч проста саперніку атрымалася, падарыла. Галенка. 24-я хвіліна. 0-0 у матчы паміж «Дынамо Бдувк» і АБФФ У-17, у матчы, дзе, ў прынцыпе, хтосьці можа, напэўна, падумаць, што ўсё можа атрымацца лёгка ў чэмпіёна, аднак, зноў-такі, трэба сказаць, што, ну, вось, калі ў першым паядынку 6 прапушчаных мячоў было, команда АБФФ У-19, то ўжо ў другім матчы толькі 3. І да 58-й хвіліны, я засяроджую на гэту увагу, была нічыя ў матчы. Ну, вось пасля гэтага ўжо забіла Аліна Харашчак, і «Дынамо» стала крышачку прасцей. Манюкова на Капусціну. Ну, вось сёння з першых хвілін Дар'я Манюкова цэментуе сэрца абароны «Дынамо Бдувк» разам з Арынай Сітнікавай. Ну і у параўнанні з папярэдняй сустрэчай з Віцебскам Юрый Малеев зрабіў 2 змяненні ў стартавым складзе. Вось якраз такі Арына Сітнікава выйшла з першых хвілін, а таксама Анастасія Кавалёва. І замянілі гэтыя футбалісткі адпаведна Дар'ю Гаршкову і Ганну Сіняўскую. Тут Кавалевич павінна разабрацца з Ангелінай Вашук. Ну так, да, нерваваліся абедзве футбалісткі, ну і для іх ўсё добра скончылася. У прынцыпе, Вашук ўсё ж такі вырашыла не рызыкаваць, мяч проста адправіла за бакавую лінію. Капусціна, аут. Укідвае на Ганну Сас. Мяч пералятае былую футбалістку нямецкага Карл Цейса, ну і іншых клубаў замежных чэмпіянатаў. Зноў да яе трапляе Капусціна. Вырушвае на яе Ангеліна Вашук. Ну і гуляе файна, сапраўды. Яшчэ адзін аут для чэмпіёна Беларусі. З кожнай новай хвілінай, канешне, і Юрый Малеев, і яго футбалісткі будуць вельмі нервавацца і перажываць. Усё ж такі ні ў якім разе заліковыя балы ім губляць нельга. Манюкова зноў на Капусціну. Ну, мне так падаецца, што больш, напэўна, ну, ва ўсялякім разе, у першай палове першага тайма скарыстоўваюць для сваіх атак левы менавіта фланг, тут, дзе дзейнічаюць Харашчак і Капусціна. Ну і зноў-такі падача ў напрамку да 49-го нумара, але занадта моцная. Зноў моцна наперад выбівае мяч Александра Тарадуда. І зноў ён амаль што адразу вось у нагах футбалістак белаблакітных аказваецца. Правіла Драздова зараз парушыла. Манюкова на Харашчак. І ў сваю чаргу у гэтай пазіцыі аказалася Аліна, выціснулася наперад Капусціна. Забегание, неблагое комбинование и удар по воротах наносится Ганной Пилипенко. Ну, зноў-таки у справе зараз Ганна Кавалевич. Мяч яна пераводзіць на вуглавы. Ну і пакуль што дзейнічае упэўнена. Гэта галоўнае для галкіпера адчуваць
у сабе эмоцый і упэўненасць. Падача Ціхаміравай чарговая з вуглавога, і ўжо другі раз запар атрымліваецца. Вось Лія такую падачу робіць вельмі кепскую. І я па шчырасці дзіўлюся, чаму зараз вось няма там такіх незадаволеных выкрыкаў з лавы запасных ад Юрыя Малева ці Руслана Камейшы. Ну, пакуль што, напэўна, не час яшчэ вось эмоцыі свае выстаўляць. Манюкова на Сітнікаву. Ну, компактно. Сапраўды, команда АБФ У-19 абараняецца. Зноў-таки тут трэба звярнуць увагу, што, канешне, калі вось мячом каманда валодае вельмі мала, ну, в прынцыпе, ўжо даруйце мне такую паралель. Вось учорашні паядынак Лігі нацый мужчынскай зборнай Беларусі з Паўночнай Ірландыі, вось якраз такі чымсьці можа нават нагадваць тое, што зараз мы глядзім на і адбываецца, і што мы бачым на футбольным полі. Адразу ж беларусы саперніку мяч аддалі. Ну і напэўна там толькі было пытанне часу, калі ўсё ж такі дапусцяць беларусы памылку ў абароне. Ну вось атрымалася гэтая памылка пасля стандарту, але тым не менш і ўжо ў другім тайме. У першым, в прынцыпе, ўсё ну, больш-менш так працавала надзейна, хаця зноў-такі і не без памылак. Ну, я думаю, што вы са мной, сябры, пагодзіцеся, тыя, хто сустрэчу учора вечарам глядзеў. Зноў-такі футбалісткі Дынамо Будувк мячом валодаюць на чужой палове. Сітнікава на Слясарчык. Ну і занадта моцна гэтая перадача ад цэнтральнага абаронцы атрымалася. Амаль што паўгадзіны каманды правялі на футбольным полі. Ну, цікава было б, канешне, зараз вось, калі б у нас такая тэхнічная магчымасць была, вось падысці, да, да аднаго галоўнага трэнера да іншага, ну і пацікавіцца вось уражаннямі ад таго, што яны бачаць на футбольным полі. Я думаю, што яны палярнымі будуць. З улікам таго, што, ну, ўсё-такі у розных вагавых катэгорыях нашыя сённяшнія сапернікі знаходзяцца. І абсалютна ясна, хто ў гэтай сітуацыі павінен перамагаць і здабываць чарговую перамогу для сябе. Манюкова проста наперад, барацьба ў паветры. Першая там гуляе Тарадуда, падбор за Націтковай, і Ганна Сас правілы парушае. Побач была Валентина Сакаловіч, ўсё яна добра бачыла. Да, пакуль што ось не ўздымаецца на ногі Віка Націткова, ну ўсё з ёй нармальна. І Тарадуда выканае гэтае стандартнае становішча. Кароткі пас на Вашчук. Зноў Тарадуда. Памыляецца Александра. У гэтай сітуацыі гэта, канешне, вельмі дарма яна зрабіла. Таранова супраць Анастасіі Кавалёвай. Ну і будзе вуглавы. Да, канешне, так рызыкаваць, калі у цябе за спінай толькі галкіпер, ні ў якім разе цэнтральнаму абаронцу нельга. Ну, памылілася Александра Тарадуда, што тут можна дадаць, і будзе вуглавы. Ну, ось не пайшлі гэтыя падачы у Ліі Ціхаміравай, таму яна дэлегавала гэтае ўсё Аліне Харашак. 49-й нумар падачу робіць, ну, больш удала. Удар па варотах тут не атрымліваецца. Вашчук першы на мячы, Пратасюк. Пратасюк мяч губляе, ну, таму што адразу ж у адбор уступіла Піліпенка. Падача гуляе галавой Ксенія Яцыновіч. Галенка. Да. Зараз Владзімир Шындзікаў незадаволены тым, як згуляла Аліна Драздова. Павінна яна, канешне, была тут вось у паўфланзе адкрыцца пад Варвару Галенку для таго, каб сябе прапанаваць. Аднак Драздова гэта не зрабіла. Ну,
Я ўжо сказаў, што Аліна гэта, канешне, не гулец асноўнага складу, ну і сёння яна ў стартавым складзе, таму што вось такая кадравая сітуацыя надарылася, няма Вацуры, няма Калюты, няма Беленькай, ну і таму гуляе сёння якраз такі, трэба сказаць, і Карына Таранова. У іншым бы выпадку, я думаю, што засталася яна ў рэзерве. Ну вось гэта рэаліі сённяшняй каманды АБФ У-19. Ну і у Дынама, канешне, ситуация больш, напэўна, спрыяльная у дадзеным моманце. Падлячылася Анастасія Магер, ну а ў іншым, в прынцыпе, там ніякіх праблем. Ну што, там не было парушэння правіла ад Драздовай? Не. Ўсё ж такі спыняе гульню Валентина Сакаловіч і фіксуе на фол з боку Аліны Драздовай на Арыне Сітнікавай. 33 хвіліны каманды правялі на полі. 0-0. Ну, рэчча гэтай гульні абсалютна нікога здзіўляць не павінна. Зараз не памыляецца Александра Тарадуда. Аут для Дынама. Ціхамірава. Такі схаваны пас. Яна зараз мела намер зрабіць на Кавалёву. Удар па варотах. Ну, гэта, канешне, не небяспечна для Кавалевіч. Ну і зноў паўза. І зноў, канешне, трэба як мага больш часу ось пацягнуць гасцявым футбалісткам. Ну, вось разгулялі гэтым разам яны на сваёй палове. Не стала біць наперад Тарадуда. Ну і Варвара Галенка. Мяч дастаткова хутка губляе. Ну, малайчына зараз Вашчук. Апярэдзіла яна Капусціну. Крыху атрымала па назе, але можа працягваць Пуцыковіч. Да, яна, канешне, туды вось за спіну, напэўна, павінна была абаронцы мяч закінуць у напрамку да Дар'і Пратаксюк, якая ўжо імчалася проста туды. Ну, вось не атрымаўся пас у Ганны. Ангеліна Вашчук. Ох, так, ненаўмысна, але трапіла зараз у жывот Ганне Сас Ксенія Яцыновіч. Ну, все нормально, Ганна здолее гульню працягнуць. Моцна выбівае Кавальчук, Вашчук. Хто будзе тут на падборы? Так, крыху выключылася зараз Яцыновіч з барацьбы. Мяч у Нацетковай. Тарадуда. Нацеткова. Таранова. Варвара Галенка. Да, і была побач з ёй Анастасія Шупо. Галенка, напэўна, ў гэтай сітуацыі крыху разгубілася. Шупо паказвае, куды перадачу будзе рабіць. Таранова моцна выбівае. Ну і Драздовай, ну што, атрымаецца зачапіцца ў магіляўчанкі? Не, не выходзіць і гэтым разам. Шупо. Пас налева. Капусціна робіць забяганне. Аліна Харшак. Капусціна грузіць у штрафную. Гуляе галавой Бераснева. Ну і гэта, напэўна, такі проста разміначны удар, каб там зусім не змерзла і не засумавала ў варотах Ганна Кавалевіч. Кароткі пас. Тарадуда. Да, складана. Складана, канешне, Аліне Драздовай. Тут трэба выключыць усялякія крытычныя стрэлы, словы, якія, напэўна, хтосьці мог бы сабе дазволіць. Ну, я просто скажу, што, да, супраць чэмпіёна, канешне, вось на пазіцыі той вельмі адказнай і важнай у Аліны, канешне, няшмат атрымліваецца. Ну і зараз вось зноў такі яскравы момант мяч у простай сітуацыі Драздова згубіла. Слясарчык. На Шупо. Мяч даходзіць да Анастасіі Кавалёвай і што? У руку там мяч трапіў, я так разумею, выхаванцы пінскай школы футбола. Ну вось у Віцебску яна выйшла толькі на замену сёння у стартавым складзе. Ну і, дарэчы,
Можна нагадаць, напэўна, што віцяблянак у мінулым туры чэмпіён перагуляў з лікам 3-0. Хаця першы тайм скончыўся без галоў, ну а затым на 55-й хвіліне лік адкрыла Лія Ціхамірова, Ганна Сіняўская 71 і Вольга Капыша 83. Ну вось, усе свае праблемы бела-блакітныя вырашылі ўжо пасля перапынку. Кавальчук на Капусціну і прэсінг ад каманды АБФФ у 19. Мы зараз бачым, з мячом бела-блакітныя расстаюцца. Тарадуда шукае Драздову, а была Аліна ў становішчы па-за гульнёй. І гэтае становішча па-за гульнёй у Аліны Драздовай зафіксавала Аліна Адзінцова. Адна з памочніц Валенціны Сакаловіча. Ёсць яшчэ і на супрацьлеглым фланзе Аліна Слуцкая. Сёння ў нас так, ну, дастаткова футбалістак з імем Аліна. Ну, хто ведае, можа быць, хтосьці з іх стане галоўнай дзеючай асобай па выніках гульні, хаця, канешне, не хацелася б, каб гэта быў арбітр, безумоўна. Яны павінны быць у цені і незаўважнымі, але рабіць сваю справу сумленна і, канешне ж, якасна. Вашчук. Аут зараз для каманды АБФФ у 19. Все часцей, напэўна, будзем мы звяртаць увагу на табло і глядзець, колькі ж у нас застаецца да заканчэння першай паловы. Ужо 39 хвілін каманды згулялі. Ну, падсумоўваць, у прынцыпе, тое, што мы ўжо паспелі пабачыць, я думаю, не варта. Ўсё і так добра зразумела. Дынама робіць раз за разам свае гэтыя спробы адзначыцца, пакуль не выходзіць. Удар па варотах Кавалёва вось чарговы наносіць. Ну, ён і не моцным атрымаўся, ну і, канешне ж, як вы таксама заўважылі, нетрапным. Александра Тарадуда каля мяча. Ну, а што датычыцца падначальных Владзіміра Шындзікава, то, в прынцыпе, ну, вострых момантаў яны па такой гульні стварыць не маглі. І нават ніякага там стандарта. Ну, вось быў адзін толькі, калі вы памятаеце, вырашыла Тарадуда так, на выкананне прабіваць, ну, і мяч не пайшоў у створ. Ну, яшчэ пасля гэтага быў такі, в прынцыпе, патэнцыяльна востры момант, калі з-за межу штрафной пляцоўкі зноў-такі на выкананне прабівала Ксенія Яцыновіч. Зараз былі правілы парушаныя. Тарадуда выканала штрафны удар. Ну і тут хіба у тэхнічным аснашчэнні Анны Пуцюковіч лёгка на мяч страчвае. Галенка змагаецца з Шупо. Мяч у Слясарчык. Сас. І адразу ж налева. Да, заўважае яна, што адкрываецца там Харашак, крыху тут не паразумеліся Вашчук з Яцыновіч, мяч зноў згублены. Ціхамірова на Піліпенку недакладна згуляла зараз Лія, магла быць і больш дакладнай, ужо даруйце мне гэты каламбур. Ну і што ў рэшце-рэшт штрафны удар. Можна, напэўна, і пра запасных тут нам зараз пагаварыць. У резерве Владимира Шындзікава галкіпер Кацярына Крупнік, Паліна Барэйка, Васіліса Адамовіч, Альбіна Паршуціч і Іваліна Хафар. Ну вось такі, в прынцыпе, сціплы па колькасці резерв мае галоўны трэнер АБФФ у 19. Больш якасным і колькасным атрымліваецца запас, які ёсць у Дынама. Удар па варотах. Ну, тут так, канешне, гуляць нельга. Вікторыя Бераснева зараз памылілася. Ну і, дзякуй Богу, для балельшчыкаў АБФФ у 19 памылілася не фатальна. Дык вось, у Дынама Бдувк. Ганна Залётова галкіпер, Аліна Чарлёнак, Рэната Каліновская, Яна Артішэўская, Вольга Капыша, Ганна Сіняўская, Анастасія Магер і Дар'я Гаршкова ў рэзерве. Харашак.
Робіць на пас назад, не рызыкуе. Манюкова на Сітнікаву, зноў Сас і зноў налева. Разбіраюцца зараз Пуцуковіч і Яцыновіч. Уздымае галаву Ксенія, ў цэнтр перавод на Ціткову. І што? Тут не было фола з боку Рэні Сітнікавай. Не свісціць зараз Валентина Сакаловіч. Ціхамірова. Не праходзіць пас на Кавалёву. Зноў Грашчак першая на падборы. Ксенія Яцыновіч. Ну, мяч на назе адразу ж наперад. Нема калі тут асабліва агледжвацца. Не даюць проста гэтага рабіць саперніцы. Што тут паробіш? Сагана Сас. Зноў на Арыну Сітнікаву. Піліпенка. Праз цэнтр спроба Дынама прайсці. І гэта спроба сканчваецца няўдачай. Да, дыяганаль. Вось у моманце, калі мячом завалодала Ксенія Яцыновіч, прасіў зрабіць Владзімир Шындзікаў. Туды, ў фланг, а не ў цэнтр. Пад вось гэтую адразу ж агрэсію саперніка. Тут, канешне, у цэнтры поля па змоўчанні больш у любым выпадку гульцоў, чым на фланзе. Таранова проста гуляе і надзейна. Мяч выбівае ў аут. Шупо. Выходзіць з варот Ганна Кавалевіч, да, ну і зноў падае на мяч, зноў-такі вось гэтыя самыя секунды вельмі каштоўныя для сваёй каманды. Яна выйграла. Тарадуда ў фланг. Пуцуковіч павінна тут згуляць, мяч прымае. І страчвае Капусціна. 1 хвіліна у нас асноўнага часу ў першым тайме застаецца. Кавалёва ўваходзіць у штрафную пляцоўку. Прастрэл робіць, удар і лік ўсё ж такі на 45-й хвіліне робіцца 1-0. Да, ну вось гэта, канешне, сур'ёзны будзе удар для футболіста КБФФ У-19. Ось так у распранальню мяч забіваюць падначальныя Юрыя Малеева. Ну і да, пропустила все ж таки у штрафную і дала прастрэліць кому там, Анастасіі Кавалёвай ці Аліне Грашчак. Ангеліна Вашук, ну і Шупо, наколькі я зразумеў, ужо амаль што апусцелую браму паразіла. Да, 1-0 на 45-й хвіліне у нас робіцца лік. У прынцыпе, тое, чаго, напэўна, шматлікія нашыя гледачы чакалі, адбылося. Да, ніводнай хвіліны Валентина Сакаловіч не дадае да першага тайму. Давайте мы разам з камандамі будзем адпачываць. Вернемся на Дынамо Юні праз хвілін 12.
Сябры, мы вяртаемся на стадыён Дынама Юні, другі тайм матча 32-го тура чэмпіяната Беларусі сярод жаночых каманд Дынама Бдувк, АБФФ У-19. Напрыканцы першай паловы Анастасія Шупо пасля перадачы яе цёзкі Кавалёвай вывела ўсё ж такі чэмпіёна Беларусі 4 апошніх гадоў наперад. Да, ўсё ж такі не ўдалося вытрымаць камандзе Владзіміра Шынцікава гэты вось напор, гэты націск ад саперніц. Такім чынам у нас 1-0. Валянціна Сакаловіч, галоўны арбітр гэтага матча, дае першы свісток у другім тайме. Я думаю, што абсалютна не лішнім будзе нагадаць склады каманд АБФФ У-19. Ганна Кавалевіч, галкіпер, Варвара Галенка, Карына Таранова, Ганна Пуцыковіч, Вікторыя Бераснева, Александра Тарадуда, Ангеліна Вашук, Вікторыя Націткова, Дар'я Драздова, Дар'я Пратасюк і Ксенія Яцыновіч. Владзімір Шындзікаў, галоўны трэнер. Дынама Бдувк, Катерина Ковальчук, галкіпер, Ганна Сас, Юлія Слясарчык, Анастасія Шупо, Дар'я Манюкова, Анастасія Кавалёва, Зарына Капустина, Ганна Пилипенко, Лія Тихомирова, Арына Ситникова, Алина Харашак, адшольвае Дынама Юрый Малеяў. Ну і перапынку у нас не было праведзена ніводнай замены, так што ўсе ж тыя дзеючыя асобы у нас на футбольным полі. Ксенія Яцыновіч перадачу робіць на Аліну Драздову. Ну трэба нешта прыдумаць зараз футбалісткам, якія саступаюць у ліку супраць здаровай Драздовай. Я ўжо пачынаю крыху загаворвацца Манюкова. Ну і больш опытная футбалістка у гэтай барацьбе сябе праявіла выдатна. Да, ну я тут у перапынку стаў звяртаць увагу на тое, што вы, сябры, пісалі ў чаце нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФФ. Ну вось карыстальнік Адалат Аурум напісаў запускаць Сіняўскую, каб больш цікава глядзець гульню. Ну думаю, што Юрый Малеяў можа і правядзе вось такую ракіроўку. Можа быць, Сіняўска замест Шупо выйдзе на футбольным поле, паглядзім. Вось так Дынама разгуляла штрафны, ну і тут памылілася, да, крыху тут, напэўна, паспяшалася, можа быць, крыху згубіла канцэнтрацыю Ганна Піліпенка, і мяч ад яе выходзіць за лінію варот. Хаця, канешне, ну так дастаткова хітра зараз распарадзіліся бела-блакітныя гэтым штрафным ударам. Выходзіць з варот і выратоўвае сваю каманду Ганна Кавалевіч. Хаця, канешне, калі б Кавалёва мяч вось накіравала больш высока, мог ён там галкіпера і пераляцець. Так, выскоквала, у прынцыпе, дастаткова рызыкоўна Ганна з варот. Ну, ўсё, балазя для АБФФ У-19 скончылася добра. 48-я хвіліна у нас. Да, пра рэзервістак абодвух калектываў я ўжо сказаў, напэўна, не варта паўтарацца. Ну, зноў жа скажем, што для Владзіміра Шындзікава яго рэзервісткі, напэўна, не такімі эфектыўнымі, да, гульцамі з'яўляюцца ў такім матчы патэнцыйна. Я маю на ўвазе, як вось для Юрыя Малеева тыя, хто ёсць у яго у распараджэнні. Ну, гэтая каманда, я маю на ўвазе АБФФ У-19, яна якраз такі і створана дзеля таго, каб быць фарм камандай моладзевай зборнай Беларусі. Ну і супрацоўніцтва паміж мінскім Дынама і Федэрацыяй футбола наладжана. Ось выпускніцы гэтага самага праекта ідуць ужо у каманду Дынама Бдувк, калі, канешне, яны патрэбныя Юрыю Малееву. Ось такая практыка цягнецца ўжо на працягу некалькіх гадоў. Адразу пасля таго, як была створана АБФФ У-19, гэтае супрацоўніцтва было наладжана не з Дынама, а з футбольным клубам Мінск. Дарэчы, я хацеў бы, каб пра гэта не забываліся, аднак вось не пайшло штосьці там паміж кіраўніцтвам, я так разумею, не пайшло належным чынам і было скасаванае гэтая дамова. Ну а потым ужо
Дынама больш, напэўна, актыўна стала сябе ў гэтым сэнсе праяўляць, большую зацікаўленасць ось дэманстраваць. Ну і вось такім чынам зараз, напэўна, трэба сказаць, што гэтыя каманды, канечне, яны безумоўна сапернікі на футбольным поле, аднак у прынцыпе іх вось так знітоўвае вось гэтае самае супрацоўніцтва, гэтыя самыя кадры, якія выхоўваюцца трэнерскім штабам і адпаведна ідуць, ну праўда не толькі ў Дынама, вось канешне, калі ўжо там інтарэсу да асобных гульцоў няма, то ўжо яны там самі сабе шукаюць клубы, ну і адпаведна зноў такі карыстаюцца попытам. Все ж таки у нас рынок футбалістак у Беларусі і школы, якія якраз такі з дзяўчатамі працуюць, яны такія вельмі сціплыя, будзем мы ў гэтым сэнсе, канешне, шчырымі. Зноў нешта мяне цягне на філасофію і на абмеркаванне глобальных такіх праблем маштабных. Сітнікава на Дар'ю Манюкову гуляе Капусціна. Ну, я думаю, што пасля таго, як белаблакітныя забілі гэты самы гол у распранальную, больш яны сябе адчуваюць упэўнена, і тая напруга, перажыванні за вынікі, яны, канешне, зменшыліся сур'ёзна. Пасля гола, які правяла з перадачы Анастасіі Кавалёвай і Анастасія Шупо. Ох, тут затапталі не Лію Ціхамірова, а гэта Арына Сітнікава была, Пратасюк і Галенка. Ну і там Валентина Сакаловіч парушэння правілаў не заўважыла. Валентина Сакаловіч, даўно я ўжо працаваў на матчах, дзе абслугоўвае гэты арбітр. Добра, мы з ёй знаёмыя. Я думаю, што вось трэба зафіксаваць 52-ю хвіліну. Вось калі я пра гэта сказаў, любіць, канешне, увагу да сябе Валянціна. Ну і будзе, напэўна, усміхацца, калі я ёй скажу пра гэтую самую 52-ю хвіліну, дзе былі добрыя словы пра яе. Юлія Слясарчык на Лію Ціхамірову. Манюкова. Зноў на Капусціну. Ну, у прынцыпе, як і ў першым тайме, мне так можа быць толькі здаецца, а можа быць і не здаецца, што левы фланг белаблакітныя больш задзейнічаюць там, дзе Капусціна, і там, дзе Аліна Харашак. Матор каманды ў цэнтры поля, Ганна Сас з мячом. Зараз, ну, у прынцыпе, у нас карцінка тая ж самая, што і да перапынку. Татальны кантроль з боку чэмпіёна Беларусі. Капусціна. Вось так, абцасікам элегантна згуляла Кавалёва. Ну, да мяча не паспела Піліпенка. Пры гэтым, ну і Береснева моцна наперад. З Манюковай трэба пазмагацца. Дроздова супраць яе цяпер ужо Сітнікава. Ну, тут у дваіх Сітнікава і Манюкова разабраліся. Так, такімі высілкамі коллективными, что называется. Рыхтуецца адразу двойная замена ў складзе Дынама Абдув, Каліна Чарлёнак і Ганна Сіняўская. Ну, вось гэта якраз такі тыя самыя футбалісткі, якія, ну, могу я так сказать, выйшлі з-пад пяра АБФФ У-19. У гэтым сезоне яны далучыліся да чэмпіёна Беларусі. Я вот стаў глядзець у стартавы склад, хацеў сказаць, што з такіх таксама ж і Лія Ціхамірова. Ну, вось. Яшчэ ў рэзерве застаецца Дар'я Гаршкова. Ну, можна лічыць таксама выпускніцай проекта АБФФ У-19 і Яну Арцішэўскую, хаця гэта было ўжо некалькі гадоў назад. Пасля гэтага яна яшчэ паспела і пагуляць за зорку БДУ. Піліпенка на Капусціну. Грузіць мяч зарыну ў штрафную пляцоўку. Становішча па-за гульнёй. Да, зараз крышачку няўважліва згуляла Юлія Слясарчык. Ну і вось нарэшце замена на 54-й хвіліне. Аліна Чарлёнак замест Аліны Харашчак выходзіць на футбольны газон. Вот такі у нас адбываецца размен Алінамі. Ну і замест Ганны Сас выходзіць Ганна Сіняўская. Да.
Ганна на Ганну і Аліна на Аліну. Ну вось, у нас сёння такія вось перапляценні, звязаныя з імёнамі. Шмат іх, канешне. Выносіць Тарадуда на правы фланг, там ёсць Пуцыковіч, і мяч губляецца. Чарлёнак якраз такі першы дотык на Піліпенку. Яе суправаджае і стараецца барацьбу навязаць Яцыновіч, перавод на Слесарчык, Шупо. Ну і трэба прастрэльваць, гэта Анастасія робіць, зарабіла яна вуглавы. Зараз будзе яшчэ адзін стандарт. Ну вось калі Юрый Малеў зрабіў рэкіроўкі, в прынцыпе, колькі тут менш за 10 хвілін прайшло пасля аднаўлення гульні, то Владзімир Шындзікаў разам з Александром Чайкам, з Ігорам Харланам, сваімі памочнікамі, ну вось не спяшаецца. Я ўжо сказаў, па якой прычыне. Тут, в прынцыпе, ўсё зразумела. Разыгралі, і падача ад Слесарчык на бліжнюю штангу, ад Таранавай мяч сыходзіць за лінію ворот. Да, па рухах нават цэнтральнага абаронцы мы можам адразу ж, калі нават хтосьці там першыню глядзіць за гульнёй каманды АБФФ У-19, што да, Таранова гэта абсалютна не асноўны футбаліст. Чарлёнак выходзіць на замену і праз 2 хвіліны забівае. 56-я хвіліна пасля падачы Кавалёвай. Чарлёнак галавой, ну, літаральна мяч уносіць у сетку 2-0. Да, гэта было, канешне, вельмі эфектна. З другога паверха Аліна Чарлёнак вось сваю былую каманду зараз прымушае крыху пасумаваць. Ну, такое бывае, да, сёння ты тут, заўтра там. Упэўнены я, што Аліна Чарлёнак, канешне ж, вельмі цэніць вось час праведзены у праекце АБФФ У-19, ну і таксама упэўнены я пра тое, што вельмі яна удзячная свайму першаму трэнеру, якім з'яўляецца Андрэй Махнач. В прынцыпе, тут і ў гэтым разрэзе трэба ўзгадваць і Аліну Харашчак, тую самую, і Уляну Узун, якая зараз абараняе колеры Мінска. Андрэй дастаткова футбалістак знайшоў і выгадаваў, так што яму вялікі дзякуй. Напэўна, можам мы ўсе разам ад усяго жаночага беларускага футбола сказаць, і гэта будзе справядліва. Слесарчык укідвае на Ціхаміраву, ну і тая перапраўляе так вось пра сябе мяч амаль што ў штрафную. Сас гуляе назад, Манюкова на Чарлёнак і мяч у Арыны Сітнікавай. Ціхамірава не праходзіць гэтая перадача. Таранова. Да, даўгія ногі, канешне, у Карыны дзесьці, напэўна, з каардынацыяй ёсць праблемы, но тым не менш гэтымі самымі даўгімі нагамі яна здольная барацьбу вельмі ўдала уступіць. Так, ну што, будзе ў нас яшчэ замена, я так разумею, у складзе каманды АБФФ У-19. Да, там рыхтуецца футбалістка. Мне пакуль не бачна, хто менавіта. Я тут на стадыёне, калі што, сябры знаходжуся. Ну, у хуткім часе мы зразумеем, хто выйдзе на поле. Ну, вось, дачакаўся наш карыстальнік. Сіняўская на футбольным полі. Ну і, канешне, напэўна, будзе яму больш цікава назіраць за тым, што будзе далей на футбольным полі адбывацца, даруйце. Парушае правілы зараз Дар'я Пратасюк. Дай, жоўтая картка першая ў гэтым матчы. Ну, тут, канешне, заваліла Дар'я Лію Ціхаміраву, і гэта папярэджанне справядлівае. На 59-й хвіліне вось жоўты свет Дар'я Пратасюк перад сабой побачила. Штрафны удар каля мяча Аліны Чарлёнак. Ну, яна можа прабіць, вельмі пастаўлены і моцны удар у 4-го нумара Дынама. Розыгрыш все ж таки пайшоў, на Слесарчык мяч ідзе. І закіда ад Юлі, гуляе галавой Варвара Галенка, падбор за Націтковай.
Ну, мацней просто выбіць зараз віцы гэты мяч, хаця было складана. Яна спінай да чужых ворот стаяла, падача няўдалая ад Зарыны Капусцінай. Так, Альбіна Паршуціч у нас выйдзе на футбольнае поле пад 6-м нумарам замест Дар'і Драздовай. Ну, сябры, я нічога не буду казаць наконт гэтай замены. Я думаю, што ўсё вы самі вельмі добра бачылі вось на працягу гэтых амаль што 60 хвілін. Альбіна Паршуціч замест Дар'і Драздовай, 60-я хвіліна. Ну, лік 2-0, я думаю, што, канешне ж, у мысленні Владзіміра Шындзікава адразу ж усплывае тое, што трэба даць вось адчуць на сябе гэтую моц і гэтую агрэсію з боку Дынама Дувк футбалісткам, у якіх яшчэ ўсё наперадзе, і якія няшмат гульнявой практыкі атрымлівалі на працягу сезона. Ну, в прынцыпе, такіх і ў стартавым складзе, як я ўжо гаварыў у першым тайме, некалькі чалавек ёсць. Ну і з такіх таксама вось Альбіна Паршуціч, выхаванка школы Арцар БДУ, якая толькі што з'явілася на футбольным полі. Ну, адразу ж, напэўна, трэба было сказаць пасля другога гола, што спрацавала замена Юрыя Малеева. Ну, сапраўды гэта так. Выйшла чарлёнак і хапіла ёй там, ну, 2 хвіліны, напэўна, можа быць 3, для таго, каб вызначыцца на 55-й альбо 56-й хвіліне. Ну, а Кавалёва зрабіла, адпаведна, другі галевы пас. Так што ось тое, што Насця выйшла ў старце, гэта таксама спрацавала. Сітнікава назад гуляе на Кацярыну Кавальчук. Глядзіць наперад, галкіпер Дынама, вопытная, канешне, футбалістка, у якой сёння, ну, працы амаль што няма, акрамя таго, як ось дзесьці проста падтрымаць сваіх футбалістак, сваіх абаронцаў, мяч ось прыняць і зноў-такі развярнуць, напрыклад, атаку, як у гэтай сітуацыі робіць Кавальчук. Капусціна злева. І чытае гэтую перадачу Ксенія Яцыновіч, капітан АБФФ У-19. 54 у нас гледача на YouTube-канале АБФФ глядзяць за сустрэчай. Яшчэ адна замена. Іваліна Хафар, гэта намінальна абаронца з края. І каго ж яна заменіць? Давайте мы паглядзім. Яна заменяе Дар'ю Пратасюк. Ну і пэўныя перабудаванні ў структуры і ў схеме будуць каманды Владзіміра Шындзікава. Зараз будзем мы думаць, што ж адбудзецца, якую пазіцыю Хафар зойме, якая выходзіць на поле пад 17-м нумарам. Да, ну, просто наперад выходзіць, да, хоць яна зноў жа, я скажу, абаронца, якая дзейнічае з края, ну, будзе вось такім вінгерам выступаць у час, які застаўся да заканчэння гульні. Пасля першых таймаў, вось у матчах, якія паралельна ў нас праходзілі, Смаргонь Мінск 0-5, Дынама Брэст Віцебск 0-0, і гэта, канешне, вынік на карысць АБФФ У-19, вось у той самай спрэчцы за 4-е месца. Ну і таксама Гомель-Днепр 0-2. Вось такія папярэднія вынікі. Сітнікава гуляе на Манюкову. Уздымае Дар'я галаву і дыяганаль на Капусціну. Добра, футбалісткі гэтыя дзве ведаюць адна адну, яны зноў-такі выхаванкі Владзіміра Шындзікава, яны магіляўчанкі. Ну, зараз Капусціна памылілася, мяч як след не апрацавала. Цяпер ён ужо на правым фланзе пад кантролем Слясарчык. Чытае гэту перадачу Карына Таранова. Ну і яшчэ адна замена ў складзе каманды гаспадароў адбудзецца. Ага, не, это просто наш
Чацвёрты арбітр Кірыл Апановіч ось не выключыў табло, таму гэта крыху мяне збянтэжыла. Пакуль што замен не будзе. Слясарчык. Мы зноў-такі тое ж самае бачым, што і дагэтуль гэта зноў адна за адной падачы, якія ідуць у штрафную, ці то ад крайніх абаронцаў, ці то ад іншых футбалістак. Удар па варотах зараз наносіць у бліжні вугал Ганна Сіняўская, да, першы у гэтым матчы. Ось пасля выхаду на замену мяч ідзе міма створа. Ну, в прынцыпе, там Кавалевіч все кантралявала. Ніякіх праблем, і, в прынцыпе, у яе не магло ўзнікнуць. 65, амаль што хвілін каманды на футбольным полі правялі. Яшчэ раз скажу, на 2 ачкі болей у каманды Владзіміра Шындзікава перад віцеблянкамі. Ну і калі яны згуляюць унічыю з Дынама, удар па варотах ад Ліі Ціхаміравай міма, калі Віцебск у Брэсце разжывецца ўсяго толькі 1 балам, тады, ну, па-ранейшаму будзе мінская дружына апярэджваць віцеблянак. Ну і ўсё вырашыцца ў туры апошнім, 33-м. Вольга Капыша і Анастасія Магер у хуткім часе у нас з'явяцца на футбольным полі. Ну, наконт Насці тут можна паразважаць, якое месца на зоме. Тут будзе, конечно, шмат залежыць ад таго, каго зменіць. Магер, ну, а Капыша гэта абаронца з края, і тут ці то Капусціна, ці то Слясарчык. Тут, я думаю, што наўрад ці могуць быць іншыя варыянты. Ну, паглядзім. Да, Магер все ж таки заменіць, бачу я ўжо на табло Кірыла Апановіча Лію Ціхаміраву. Гэта можа азначаць, што Магер будзе дзейнічаць у цэнтры поля. Кавалёва, падача па мячы не трапляе як след Береснева. Выціснулася зараз Пуцыковіч на Сіняўскую. Мяч па-ранейшаму за чэмпіёнам. Падача ад Манюковай. Яцыновіч. Не хапіла ёй зараз тут крыху хладнакроўнасці. Удар адбыўся ад Чарлёнак, але без небяспекі. І так, замест Ліі Ціхаміравай выходзіць Анастасія Магер на 67-й хвіліне. Каго ж заменіць Вольга Капыша? Ну, зноў-такі, я стаю на сваім, ці то Слясарчык, ці то Капусціна. А вось і не. Да, все ж таки Капусціну заменяе Вольга Капыша. Ну і на левы фланг абароны пойдзе васьмёрка Дынамо Бдовка. Яна прыйшла з зоркі БДУ перад гэтым сезонам. Ну і нават, калі мне не змяняе памяць, быў яе ўжо выклік у нацыянальную каманду. Ну, я думаю, калі ён толькі быў адзін, то не ўразіла Капыша Юрыя Малеева, які пакуль што 2 пасты гэтыя займае, галоўнага трэнера жаночай зборнай Беларусі Дынамо Бдовк. Так што ёсць, канешне, над чым працаваць Ользе Капышы. Ну і нездарма яна толькі ў сярэдзіне другой паловы з'яўляюцца на поле замест Зарыны Капусцінай. Адваявала все ж такі месца ў старце Зарына у другой палове сезона. Там першай было у яе пашкоджанне і трэба было, канешне, аднаўляцца. Так што, ну, напэўна, крыху так сезон камяком пайшоў адразу у Капусціны. Ну, добра, што цяпер усё няблага. Сітнікава. Ну і Паршуціч. Тут у якой шмат, канешне, моцы павінна быць. Напружвае зараз Зарыну. Лёгка. Канешне, гэты прэсінг, да, з боку адзінай футбалісткі саперніц разбіваюць бела-блакітныя. Чарлёнак на Піліпенку. Пас на Шупо праходзіць. Слясарчык, не было становішча па зугной. Прастрэл і мяч у варотах забівае Ганна Сіняўская. Да, ну чаму зараз не пайшла перарываць гэтую падачу Ганна Кавалевіч? Мне ўсё ж такі здаецца, што былі шансы ў галкіпера, калі б яна не чакала, калі мяч прыйдзе ёй у рукі, а пайшла апярэджваць Сіняўскую, то
можна было пазбавіцца ад гэтага прапушчанага мяча. Ну а так 69-я хвіліна, і Ганна Сіняўская, якая таксама, як і Аліна Чарлёнак, выйшла на замену, вось забівае, што і другая замена Юрыя Малеева спрацоўвае. А перадачу робіць Анастасія Шупо. У Шупо такім чынам гол і пас у гэтым матчы. Ну вось зноў-такі узгадаю я статыстыку у папярэдніх двух матчах гэтага чэмпіяната. АБФ У-19 забівала ў вароты Дынамо. У гэтым матчы пакуль гэтага не адбылося. Ну і, канешне, гэты самы гол у распранальню, які забіла Шупо. Удар па варотах яшчэ адзін ад Сіняўскай. Ну, акцэнтаваным ён не атрымаўся, таму не было праблем у Кавалевіч. Дык вось, калі забіла Шупо, гэта, канешне, значна ударыла па псіхалогіі. Тут не трэба нават такім ужо быць дасціпным і кваліфікаваным псіхолагам, каб вось улічваць гэта ўсё, гэтую жаночую псіхалогію, ёсць спецыфіка. Ну і увогуле, канешне, напэўна, псіхалогію спартсмена тут трэба заўсёды браць пад увагу, да, калі ты асабліва вось як у нашым матчы адбіваешся, затым прапускаеш. Перад самым перапынкам, конечно, табе будзе нашмат складаней ўжо разлічваць там на нейкі поспех і на набор ачкоў. Перасняла наперад, зноў памылка. Ну і нават, напэўна, па тым, як вось каманда зараз Владимира Шындзікава дзейнічае, в прынцыпе, зразумела, што і сіл у каманды не так шмат засталося. Ну і трэці прапушчаны гол, ён таксама вельмі сур'ёзна сказваецца вось на псіхалагічным настроі Капша. Ну і гульню асвяжыць, узмацніць неяк, нават вось лінію абароны няма магчымасці у трэнерскага штаба. Адамовіч, Барэйка і галкіпер Крупнік. Вось і ўсе футбалісткі, якія ёсць у рэзерве. Ну, гэта, канешне, гэта не тыя выканаўцы, якія могуць дапамагчы вось у матчы з такім сур'ёзным сапернікам. Слясарчык мяч трапляе ў калена Варвары Галенцы і выходзіць за лінію варот. Яшчэ адзін стандарт будзе на 72-й хвіліне. Кавалёва левай ногой ёй зручна, таму тут не дзіўна, што яна падыходзіць да выканання гэтага стандартнага становішча. Подача. Гуляе галавой Таранова. Подбор. Магер б'е ў вароты. Мяч ідзе да Сіняўскай. Там не было становішча па-за гульнёй. Ну і, напэўна, такога развіцця падзей Ганна Сіняўская і не чакала. Магла б, напэўна, у іншым выпадку і увярнуцца ад мяча. Ну, ці мала што, можа, ён там ідзе ў створ. Ну, а так проста не паспела. Слясарчык. Зноў на Шупо. Расцягваюць лінію абароны бела-блакітныя саперніцы. Разумеюць яны вельмі добра, што што моцы у падначальных Владимира Шындзікава не так і шмат. Зноў галавой гуляе Таранова. Вашчук проста ў аут. Ну вось. Да, складана. Сілы, канешне, каманду намінальна гасцявую пакідаюць, і думаю, што вось за той час, які застаўся, галоўнае не напускаць гэтых галоў і з горда паднятай галавой сысці вот з футбольнага поля ў гэты матчы. Ну, за першы тайм, я думаю, каманда у белай форме вельмі неблагіх адзнак заслужыла. Магер, Чарлёнак. Пас низом Сіняўская, супраць яе Таранова. Ну і малайчына Карына, да, у прынцыпе, ось сказаць, што праваліла на гульню, язык не павернецца ні ў кога. Можа быць, канешне, беленькая больш бы упэўнена сябе адчувала на полі. Ну, не можа быць, а так яно і ёсць.
Але траўмаваная Анастасія, хварэе Вернік Калюта і таксама аднаўляецца ад пашкоджання Віолетта Вацуры. Усім дзяўчатам, канешне ж, мы жадаем як мага хутчэй з'явіцца на полі, хаця тут у нас уже сезон заканчваецца. Ну, будзем чакаць іх у сезоне 2025. Да. Выклікае зараз Валентина Сакалович Альбіну, каб аказалі дапамогу. Альбіну Паршутіч там збілі з ног. Ну, я не бачу, можа быць, і не так все было і сур'ёзна. Ну, трэба пэўны час зараз 6-му нумару АБФФ У-19, каб аднавіцца. Да, ну а наш карыстальнік Далат Аурум пасля гола, які правяла Ганна Сіняўская, нагадваю, на 69-й хвіліне быў, канешне, вельмі задаволены. І пра гэта ён на ўвесь YouTube нам распавёў. Да, ну лік 3-0, мы разумеем, што ўжо перамога нікуды ад падначальных Юрыя Малеева не сыдзе, і ў гэтым сэнсе трэба, напэўна, больш звяртаць увагу на паядынак, які цікавіць паралельны у Брэсце. Там 0-0 па-ранейшаму у супрацьстаянні Дынама і Віцебска. Замена яшчэ адна у складзе бела-блакітных. Замест Анастасіі Кавалёвай выходзіць на замену Яна Артішэўская. Нагадаю, што Кавалёва сёння зрабіла 2 асісты. Вось якраз такі ў канцы першай паловы яна зрабіла галявы пас сваёй цёсцы Шупо. Ну, а на 56-й хвіліне зрабіла добрую падачу пад трапны удар галавой Аліны Чарлёнак. Ну, і Артішэўская займае пазіцыю цэнтр-форварда. Забіла яна пераможны гол у пачатку гэтага 2024 года ў вароты зборнай Мальты. Таварыскі паядынак наша каманда праводзіла якраз такі на Мальце. Там быў такі турнір, дзе наша зборная змагалася з албанкамі і мальційкамі. Ну, вось Артішэўская забіла. Хаця у адборачных матчах групавога этапа кваліфікацыі чэмпіянату Еўропы, канешне, амаль што яна не гуляла. Ну і мы самі разумеем, чаму. Зноў-такі гэта тая ж сітуацыя, як і з Вольгай Капшай. Не ўражвала яна вельмі патрапавальнага спецыяліста Юрыя Малеева, які вось ужо 6-й год запар ачольвае зборную Беларусі. Памыляецца у гэтай сітуацыі Аліна Чарлёнак. Больш, напэўна, дакладна магла б яна зараз гуляць. І Валіна Хафар амаль што мяч перахапіла ў нагах Юліі Слясачык-Сітнікава на Манюкову. 78-я хвіліна. 3-0. Шупо, Чарлёнак і Сіняўская у нас забівалі. Слясачык змяшчаецца ў цэнтр і не праходзіць гэтая перадача. Там класна згуляла Віка Націдкова. Вельмі, канешне, разумны футбаліст Націдкова. Калі не маю дапамогі наперадзе, як у сённяшнім матчы, канешне, ну, што ад яе патрапаваць мы можам? Ну, нічога. 78 ужо згулялі каманды. Удар па варотах, мяч ляціць вышэй. Ну, тут прыклалася Анастасія Магер. У яе моц ёсць, яна адносна нядаўна з'явілася ось тут на Дынама Юні, на гульнявой прасторы. Тарадуда моцна наперад. Мяч прымае Паршуціч і адразу Чарлёнак перад ёй паўстае. Ну, як у такім разе можна тут
разлічваць на нейкі кантроль і на выбяганні наперад на контрвыпады. Ну просто ніводнага літаральна сёння вось такога эпізода не было з боку каманды АБФФ У-19. Яцыновіч просто наперад на Ціткова. Ну, можа быць, зараз вось пад мае гэтыя словы, што амаль што нічога ў атацы не атрымалася. Трэба біць. Пуцыковіч, удар па варотах. Мяч у сетцы. Ну, ўсё ж такі, вось гэтая тэндэнцыя захавалася. І ў першым коле, і ў другім, і ў трэцім. Адпаведна, АБФФ У-19 у вароты чэмпіёна забівае. Пуцыковіч гэта робіць на 80-й хвіліне. Может быть, комментатору часцей трэба казаць, да, што вось нічога не атрымліваецца, і каманда быццам бы чуе гэтыя словы і хоча іх абвергнуць. 3-1. Да, я сёння так вельмі і вельмі уважліва сачу за тымі, хто ж у нас перадачы аддае галявыя. Ну і ў гэтым моманце таксама я павінен прасачыць і вам распавесці. Аут. Галенка на Ціткову. Ну, напэўна, тут все ж таки без паса, да, без паса гэты гол. Ну, тут няблага згулялі і Ксенія Яцыновіч, якая развіла атаку пасля страты мяча бела-блакітнымі. Ну і на Ціткова, якая праціснулася туды, вырушыла бліжэй. Пас не прайшоў, але мяч адскочыў ўсё ж таки да Пуцыковіча, якая прабіла ў далёкі вугал без адзінага шанса для Кацярыны Кавальчук. Ну і такім чынам у нас паўтараецца гісторыя, якая адбылася на пачатку кастрычніка. Тады таксама быў лік 3-1. Выходзіць Васіліса Адамович замест Альбіны Паршуціч. Да, вось такая адваротная замена адбылася. Ну, можа быць, нейкая ўсё ж такі траўма зараз непакоіць Альбіну, альбо не ўвайшла проста яна ў гульню. Таму вось зноў-такі апынаецца Альбіна Паршуціч на лаве запасных. Ну, можа быць, пасля гульні даведаемся мы ўсе, можа быць, у аглядзе тура таксама інфармацыя пройдзе, чаму так адбылося, ці то дасць Владзімир Шындзіку каментарый, які вы здолееце пачытаць на пляцоўках «Женскі футбол Беларусі» пад плеерам гэтай трансляцыі, спасылкі на гэтыя самыя сацыяльныя сеткі ВКонтакце, Телеграм, Інстаграм, Тікток. Вы знойдзеце, падпішыцеся, калі яшчэ гэтага не паспелі зрабіць. 82 хвіліны каманды правялі на поле. Ось якраз таки Адамович зараз імкнецца мяч захаваць за сабой, але гэта ў яе не ўдаецца. Капша назад, Чарлёнак, Манюкова, Сітнікава. Да. Цікава, што ось Аліна Чарлёнак сёння ў нас гуляе пасля выхаду на замену ў апорнай зоне. Яна з'явілася замест Ганны Сас. Ну а ў цэнтры абароны засталіся Дар'я Манюкова і Арына Сітнікава. Пра што гэта можа сведчыць? Ну, пра тое, што універсалізм, напэўна, на яго штурхае сваіх футбалістак Юрый Малеев. Перадача на Арцішеўскую, але становішча па-за гульнёй. Ну, у любым выпадку тут галкіпер АБФФ У-19 апярэдзіла б Арцішеўскую. Ну і да Ганны Кавалевіч, думаю, я ніякіх прэтэнзій ніхто прад'явіць не можа за прапушчаныя мячы. На выхадзе, можа быць, таксама не вельмі удала дзейнічала
Кавалевіч у гэтым матчы таксама я маю на ўвазе, як і ў папярэдніх гульнях з яе ўдзелам зноў-такі ёсць над чым працаваць, і ўжо пра словы трэнера Ігора Харлана я казаў. Але тым не менш, в прынцыпе, гэты паядынак, я думаю, ўсё ж такі ў актыў Ганна сабе занесці можа. А зараз ось такі кікс ад Кацярыны Кавальчук і вуглавы для АБФФ У-19 першы у гэтым матчы. Ксенія Яцыновіч будзе падаваць. Удар галавой Тарадуда наносіць. У статыстыку ён пойдзе. Аднак не больш за тое. Кавальчук моцна будзе мяч наперад выбіваць. І пайшла перадача ў напрамку да Капышы. Тая згуляла не вельмі добра, мяч быў страчаны. В прынцыпе, ўжо гульня ў нас перацякла пасля гэтага удара трапнага Ганны Пуцкевіч. Такі вось рэжым дагуляць бы толькі, тут крыху так прыйшлі ў сябе. Бела-блакітныя. І выдатна яны разумеюць, што больш памыляцца яны не маюць права. І даваць шанец у канцоўцы саперніку. А што, забівай АБФФ У-19 яшчэ адзін гол, і тут нерв будзе ў канцы, дай Божа, Піліпенка. Перавод на Капышу. Тая з мячом сустрэлася. На чарлёнак гуляе Капыша. Адамовіч крыху так па нагах прайшлася, но гэта не фол. Що там бачила Сакаловіч. Хаця з ёй паразмаўляла пры гэтым Аліна Чарлёнак. Хафар выбівае мяч за межы поля. Слесарчык, Шупо. Вось да гульні мінулага тура, у якой АБФФ У-19 8 галоў забіла Смаргоні, былі 4 запар паразы. І вось цяпер зноў. Няўдалы вынік, аднак вось у матчах з чэмпіёнам, канешне, спадзявацца на хаця б нічыю вельмі складана. Вось пакуль за асеннія месяцы удалося выйграць у Бабруйчанкі, у Гомеля, у Дзюжпале-СДУ і ў Смаргоні футбалісткам Владзіміра Шындзікава. А каманды, якія у турнірнай табліцы вышэй, і сюды ж мы, канешне, плюсуем Віцебск, яны былі мацнейшымі. 88-я хвіліна, мяч у руках Ганны Кавалевіч, і яна робіць перадачу на Тарадуду. Вашчук. Моцна наперад, і не варта было так, канешне, Ангеліне гуляць, проста дарыць мяч саперніку. З іншага боку, сіл няма. І проста вось такім чынам, выбіваючы як мага далей і прымушаючы Кацярыну Кавальчук за мячом схадзіць, усталяваць яго тут на межы плошчы варот. Гэта, канешне, ўсё час, які вельмі трэба гасцявым гульцам крыху так прыходзіць у сябе пасля чарговых гэтых пазіцыйных наступаў саперніка. За гэтую гульню, я думаю, што неблагой адзнакі, не вельмі нізкай
вартыя футбалісткі Владзіміра Шындзікава. Ну а што датычыцца чэмпіёна Беларусі, то што ён павінен быў зрабіць, то ён і зрабіў. Мы лёгка, канешне, прадказвалі перамогу Мінска над Смаргонню. Ну і праз тыдзень Мінск Дынамо Бдувк. Для падначальных Андрэя Пышніка ці ўсё, ці нічога. Трэба перамога, тады залаты матч і сезон у жаночым беларускім футболе. Ось, ведаеце, такой ось на торце вішанкай закончыцца. Мне б гэтага хацелася, не ведаю, як вам. Ну, гэта было б і цікава, і драматычна ў нейкім сэнсе. Штрафны удар у бок варот Цярыны Кавальчук, напэўна, ўжо апошні ў гэтай сустрэчы. Я не думаю, што Валентина Сакалович шмат будзе дадаваць. Тут у нас усё зразумела. Яцыновіч каля мяча, разбег, ну, падачу робіць Ксенія на набягаючую Александру Тарадуду. Мяч да цэнтральнага абаронца БФФ У-19 не даходзіць. Пуцыковіч на фланзе. Ну, тое, што яна забіла, гэта вельмі добра. Канешне, ну, настрой сабе і камандзе на узняла крышачку. Зараз зноў Пуцыковіч за мяч змагаецца з Ганнай Піліпенкай. 2 хвіліны, як мінімум, каманды правядуць яшчэ на футбольным полі. Звыш асноўнага. Сітнікава. Направо, тут Юлія. Слясарчыкі моцна наперад. Таранова, ну мяч трэба апрацоўваць, Карына. Ну, не здолела гэтага зрабіць і Магер, і зноў ён трапіў да Таранавай. Ну, канец гульні. Хтосьці стаміўся, хтосьці, напэўна, можа і губляць канцэнтрацыю. Ну, хаця было складана тут, па шчырасці, Магер ось апрацаваць гэты мяч, які пайшоў з некалькіх метраў моцна у яе корпус. Кавальчук. Да, ну, напэўна, вось калі сабе Ганна Пуцыковіч узняла настрой, то гэты прапушчаны гол вельмі Кацярыну засмуціў. Вось, ну, самі падумайце, да, мяркуйце, ты без працы увесь час, ніводнага удару ў створы, тут ідзе такі вось мяч, які, канешне, пацягнуць было, ну, амаль што немагчыма. Так што, да, Кавальчук прапусціла і, напэўна, не з тым настроем яна скончыць гэтую гульню, хаця перадусім павінна яна быць рада таму, што яе каманда сёння бярэ 3 балы і рыхтуецца да важнейшага супрацьстаяння з футбольным клубам Мінск у апошнім туры чэмпіяната 2024. Вашук на Націткову, зноў Ангеліна, і адразу коршунам на яе налятае Анастасія Магер. Ну, яна з'явілася на полі. Па хадзе другой паловы, канешне ж, яе яшчэ свежасць ёсць. Апошні свісток Валентины Сакалович, 3-1 перамога Дынамо Бдувк. Нагадваю, на 45-й хвіліне Анастасія Шупо з перадачы цёзкі Кавалёвай лік адкрыла. Ужо ў другім тайме больш галоў было. Аліна Чарлёнак пасля падачы з вуглавога той же Кавалёвай забіла галавой. На 56-й хвіліне, 69-й хвіліна стала шчаслівай для Ганны Сінявскай, якая таксама выйшла на замену, асіставала ёй Шупо. Ну а на 80-й хвіліне Ганна Пуцыковіч размачыла лік. 3-1. Андрэй Леня для вас каментаваў гэтую сустрэчу. Я яшчэ, напэўна, паўхвілінкі паспрабую пабыць у эфіры і распавесці для вас, сябры, ну і самому паглядзець, што ж там у нас у Брэсце. Да, Віцебск ўсё ж такі перамог 1-0, і такім чынам каманда Сергея Вехцева ў турнірнай табліцы перамяшчаецца з 5-й пазіцыі на 4-ю. Ну што ж, вся барацьба наперадзе. Андрэй Леня быў разам з вами. Усяго добрага, сустрэнемся.